Выбітныя музыканты сучаснасці сустрэліся збіасцейскай публікай на традыцыйным 11 паліку ў канцэрце Балі, які сёлета быў прысвечаны 995годзю горада надбугам. Дакрануцца да до высокай культуры змаглі і карэспандэнты навін рэгіёна. У драматычным тэатры зноў запанаваў фестываль. Гэта адзін берасцейскі баль, якога доўга чакалі аматары музыкі найвышэйшай якасці спасибо всем бочанам спасибо всем гостям которые пришли будем слушать музыку а музыка будет прекрасная не приехал к раддзе но мы заменили белорусскими певцами из музыкального театра атюеты и большого театра оперы и балета тээксы Сельва Імры Кальмана у выкананні беларускіх артыстаў, пераможцаў міжнародных конкурсаў, а зашыкоўным чорным стэнвеем піяістка касярына Мато, лаўрэатка спецыяльнай прэміі прэцэдэнта Реэсспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі, якая цешыла слык брасстаўчан шаенамм. У канцэртнай праграме гучалі і аргенцінскія танцы і ўдзячныя пладысменты, бо музыка, што расказвае пра каханне, не можа не крануць сэрцы. Стасюль у Канадзе ў штатах фестывалі маю сферей каезначэнне для людзей, бо людзі могуць адчуць подых свята. Убрасці зараз дзей нараджэння, і я вельмі шчаслівы, што мы прыехалі сюды і можам выступіць золотлатая труба гары гутман вярнуўся брэс каб прадставіць ббіс узімку горарад над бум быў да глыбіні душы ўражаны чалавекам які мае беларускія карані нарадзіўся ў мерерыцы паўжыцця правёў у канадзе ажаніўшыся перабраўся ў польшу і ўжо колькі часу дораць людям джаз музей естэ... уже другі раз наведаю брэ Жасчё... мяне запрасілі вярнуцца і публіка тут фантастыччная. Яны И... столькі пладырвалі і яны крычалі адражання пасля кожнага творача Гэта нешта неверагоднаефан Аднак які ж баль без тацаў гарадскі э страдно-духавы аркестр пад кіраўніцтвам ладземіраковалі запрашаўбіацейцы ў Навальс і кавалеры і дамы ўсііх узросту спяшаліся закружыцца на раз-два-тры акунуўшыся атмасферу свята лесе зеленкойандр севіцкі абласныя навіны ббраі